Калі менавіта адбудзецца адкрыццё памежных пераходаў паміж Польшчай і Беларусю? На гэтае пытанне паспрабаваў адказаць у эфіры студыі Белсат палітычны аглядальнік выдання «Позірк» Александр Класкоўскі. Рызыкну зрабіць і болей аптымістычны прагноз. Не выключаны варыянт, калі цягам некалькіх тыдняў або месяцаў ўсё ж такі будуць нейкія зрухі. Глядзіце ж, вось, што тычыцца, напрыклад, пачобута, што тычыцца гэтага польскага манаха Гаула, то Лукашенко, канешне, можа у сваёй манеры гэта зрабіць. Тут жа ідзе вялікі тренд перамоваў з амерыканцамі. І наколькі я ведаю, з такой інсайдерскай інфармацыі, Вашынгтон ставіць задачу да Новага года вызваліць усіх вось гэтых палітычных закладнікаў. Прычым Лукашенко і іншаземцаў у вялікай даволі колькасці выпускае. Таму ён можа гэта падаць як дыялог, шплён дыялогу з Амерыкай, а не як саступку палякам.